Кніга Ёва, раздзел 34. І працягваючы далей, сказаў Элію таксама наступнае: «Мудрыя, выслухайце словы мае, і адукаваныя прыхіліце вушы, бо вуха выпрабоўвае словы, як горла страву на смак распазнае. Разбяромся для сябе, што справядлівае, і разгледзім паміж сабою, што лепшае». Ёў вось сказаў: «Я справядлівы, а Бог пазбавіў мяне суда. У судзе ж маім падман, вялікая рана мая, а я без ніякага граху. Хто такі чалавек, як Ёў, які п'е знявагу, як ваду, які крочыць разам з тымі, што чыняць несправядлівасць, і ходзіць нават з людзьмі бязбожнымі? Бо ён сказаў: няма карысці чалавеку, калі ён чыніць прыязнае Богу. Дык паслухайце мяне, людзі разумныя. Будзь далёкі ад Бога, о грэх і беззаконне ад усімагутнага, бо за справу чалавека ён аддасць яму, і паводле шляхоў кожнага верне назад яму. Сапраўды Бог не чыніць ліха, і ўсемагутны не парушыць суд. Хто даручыў яму зямлю сваю, або хто заснаваў увесь сусвет? Калі б ён накіраваў да сябе сэрца яго, ды ўзяў да сябе дух яго і дыханне, то прапала б адразу кожнае цела, і чалавек перамяніўся б у парахно. Дык калі маеш ты розум, чуў гэта і ўслухаўся ў голас слоў маіх. Няўжо той, хто не любіць праўды, будзе мець уладу? Ці асудзіш ты найсправядлівейшага, які скажа цару нягоднік, які можа назваць князёў бязбожныя, які не глядзіць на асобы князёў і не зважае на багатага, калі ён судзіцца з бедным? Бо ўсе яны справа рук яго. Неспадзявана паміраюць яны, і сярод ночы ўзрушацца народы, і яны пройдуць і моцнага выганяць без цяжкасці. Бо вочы яго над дарогамі людзей, і ён бачыць усе крокі іх. Няма цемры, ані ценю смерці, каб там маглі схавацца тыя, што чыняць несправядлівасць. Не вызначае ён больш за чалавека часу, каб той ішоў да Бога на суд. Ён сатрэ магутных без даследавання, і замест іх паставіць іншых. Паколькі ведае ён учынкі іх, то прывядзе ноч і быць ім знішчанымі. Ён паражае іх, як бязбожнікаў перад вачамі іншых, тых, якія быццам бы знарок адвярнуліся ад яго і не захацелі разумець усіх шляхоў яго, бо ўспрыняў ён крык няшчаснага і пачуў голас бедных. Бо калі ён будзе ў супакоі, хто асудзіць? А калі ён схавае аблічча сваё, хто можа яго ўбачыць? Будзе гэта для народа і для аднаго чалавека. Хай не валадарыць чалавек бязбожны, і не будзе ён пасткай для народа. Калі хто кажа Богу: я змушаны быў учыняць, не буду больш грашыць. Пакуль мне бачыць, ты вучы мяне, калі я зрабіў злачынства, болей не буду. Няўжо табе не будзе адплачана за тое, што ты пагаджаў ім? Ты ж выбіраць будзеш, а не я. І калі ты ведаеш штосьці, гавары. Людзі разумныя скажуць мне, і мудры чалавек, які паслухае мяне, а Ёў неразумна кажа, і словы яго не выяўляюць разважнасці. Ва ўсякім разе, хай будзе Ёў правераны да канца, паводле адказаў людзей няцноты. Бо ён дадае да грахоў сваіх злачынства, сярод нас пляскае ў далоні, ды яшчэ больш павялічвае свае прамовы супраць Бога.